эфире телеканала «Витебск» информаційная программа «7 дзён». Нічога лішняга, толькі галоўнае. Мы подводим вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля, 7 жніўня, у студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Разобраться с севазваротом и жывёлагадоўляй, вызначиться со специализацией выпуску сельгаспродукции у кожным районе. Такие задачи перед Витебской областью поставил президент Беларуси Александр Лукашенко подчас рабочей поездки ў Браслаўскі район. Першы экіпаж камбайнераў-тысячнікаў з'явіўся ў вобласці. У лідарах на жніве Мікалай Захаренко і Сергей Каткоўскі з сельгаспрадпрыемства «Ларына» ў Каршанскага района. Чыгуначнікі адзначаюць прафесійнае свята. З гэтай нагоды ў Віцебску прайшлі ўрачыстасці, узнагародзілі лепшых супрацоўнікаў. На сцэну беларускага тэатра «Лялька» вярнулася пастаноўка «Скарб» паводле казкі Владзіміра Караткевіча. Апошні раз гэты твор ставілі 12 гадоў таму. Разобраться с севазваротом и жывёлагадоўляй, вызначиться со специализацией выпуску сельгаспродукции у кожным районе. Такие задачи перед Витебской областью поставил президент Беларуси Александр Лукашенко подчас рабочей поездки ў Браслаўскі район. Пачалася яна яшчэ на борце вертолета. Першае меркаванне аб стане спраў у паўночным рэгіёне кіраўнік дзяржавы склаў яшчэ ў паветры. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Уборочная на Витебшчыне ў разгары. За яе ходам сам прэзідэнт сочыць з кабіны верталёта. На поўначы краіны пазней за ўсіх пачынаюць і завяршаюць жніво. Клімат рэгіён не песціць, але дынаміка добрая. У гаспадарцы «Маяк» Браслаўскі на надвор'е хоць і скардзяцца, але тэмп уборачнай трымаюць. Па ўраджай выйшлі гусенічныя камбайны. З імі лягчэй працаваць на вільготнай зямлі. Кіраўнік дзяржавы адзначыў, што ўбіраць хлеб з такім кліматам складана. Трэба ўлічваць асаблівасці раёнаў і фарміраваць севазварот таким чынам, каб атрымліваць максимально эффективный вынік от сельгасвытворчасти. Цель моей поездки сюда как раз не уборка урожая. Мы уже научились убирать. Ну что мне вам рассказывать, как убирать? Техники хватает. Техника кто хочет хорошая. работать. Да, кто хочет работать, и техника его удовлетворяет. И даже в Витебской области, даже у вас, где кругом вода, можно, если с головой работать, можно работать, рентабельно работать и убирать. Меня интересуют технологии. Мы должны были перестроить технологии под новые севообороты. Наверное, трудновато нам работать, как в Брестской области, даже в Минской области здесь. Нужны свои севообороты. Если молоко, говядина сегодня рентабельны, надо заниматься прежде всего этим. Что не район, своя технология, но прежде всего специализация. Далей на шляху прэзідэнта браслаўскі філіял глыбоцкага малочна-кансервавага камбіната. Адно з самых сучасных прадпрыемстваў Віцебшчыны пабудавалі ў канцы 80-х, а нядаўна завяршылі мадэрнізацыю. Вытворчасць сыроў павялічылася ў 5 разоў, у асартыменце цяпер больш за 40 відаў. Это самый лучший? 90 дней. На вкус и цвет. Да, это один из. Хороший сыр. Увесь працэс вытворчасці аўтаматызаваны. Высокая якасць прадукцыі, значную частку якой пастаўляюць на экспорт, дасягаецца за кошт строгага кантролю ад прыёмкі белага золата да паспявання сыру. Па ўзроўні глыбокай перапрацоўкі мяса і малака паўночны рэгіён сёння займае другое месца пасля Брэсчыны. Не змяншаць тэмпаў патрабавання кіраўніка дзяржавы. Сегодня мы имеем хорошую реализацию, устойчивую реализацию на Российскую Федерацию. Сегодня мы понимаем, что сыворотку надо деморализовывать, надо сушить, по-другому никак. Мы знаем, что с консервацией нашей молочной надо работать. Это тяжелый и трудоемкий процесс реализации. Мы создаем свои сети, ищем свои дистрибьюторские компании, которые будут продвигать ее дальше по всему российскому региону и другим странам. Третий пункт рабочей поездки президента по Витебской области – объекты агроэкотуризму. Тут у Браслаўшчыны велізарны патэнцыял. Азёр у раёне больш за 60. Распрацаваны цікавыя праграмы экскурсій. Пешыя, водныя, аўтамабільныя. Колькасць аграсядзіб расце з кожным днём. Гэты комплекс адкрыўся ў 2012-м. Да паслуг турыстаў 5 камфартабельных катэджаў ад мінскага бізнесмена. Спачатку будаваў дачу для сябе, потым стварыў умовы для іншых, каб зарабіць на турызме.
Александр Лукашенко адзначыў, што падобны бізнес неабходна развіваць больш актыўна і падкрэсліў, што доступ да прыродных багаццяў краіны павінен мець кожны. Да, может быть, надо в плане стройки и прочее, действительно, всякое разрешение надо ослаблять. Но был хутор. Что какие-то разрешения? Надо на этом хуторе браться строить. Была деревенька, осталось 3 дома. Да, надо отдавать человеку, если у него желание, жил он там в этой деревне и прочее. Пусть он строит эту, развивает деревню. Но только вот это общенародное. Надо людям дать возможность доступа туда. Искупаться, рыбу половить, позагорать, чтобы человек не обижался. Мы не должны обидеть людей. Подумайте. Предложение, видимо, правильное. Надо где-то раскрепоститься нам в плане строительства агроусадеб. Журналісты спыталі прэзідэнта і пра парламенцкія выбары. Александр Лукашенко адзначыў, што выбарчая кампанія ў Беларусі ідзе спакойна. Артур Смоляков і Сергей Котаў. Навіны, Браслаўскі раён. 3 новыя камбайны павышанай праходнасці на гусенічным ходзе з'явіліся на днях у гаспадарках Віцебскай вобласці. Яны пачалі працаваць на Браслаўшчыне, а затым па меры неабходнасці будуць перамяшчацца ў іншыя раёны. Няпростыя ўмовы надвор'я, у якіх сёлета праходзіць жніво, патрабуюць новых тэхналагічных падыходаў. Штодзённыя дажджы стрымліваюць тэмпы ўборачнай. На многія палі тэхніка ўвогуле не можа выехаць. Камбайны павышанай праходнасці змогуць справіцца з задачай. Іх пратэсціраваў асабіста старшыня Віцебскага аблвыканкама Миколай Шарснёў. Наши корреспонденты назирали за испытами. Камбайн павышанай праходнасці на гусенічным ходзе, амаль танк на перадавой бітвы за ўраджай. Першы вопытны ўзор выйшаў з канвейера прадпрыемства «Гомсельмаш» у 2011 годзе. Затым 350 такіх агрэгатаў сабралі на сумесным прадпрыемстве ў Амурскай вобласці России. Там тэхніка працуе і зараз. Яна прыстасаваная для таго, каб без страты браць ураджай у любых умовах надвор'я. Что из себя комбайн представляет? Классическая молотилка, пропускная способность 8 кг в секунду, производительность 12 тонн в час. Предназначена для уборки урожая в особо затруднительных погодных условиях, вот как сегодня сложились в Витебской области. У Беларусі працуе пакуль адзін такі камбайн на палетках Гомельшчыны. Для самай паўночнай вобласці краіны, дзе штогод дажджы стрымліваюць тэмпы ўборачнай, такая тэхніка проста знаходка. Там, дзе звычайны камбайн завязне ў гразі, гэтая машына не проста праедзе і збярэ збожжа, а нават параўняе поле. Тэсціруе навінку асабіста старшыня аблвыканкама Миколай Шарснёў. Ён цікавіцца, як перавозяць такіх мах і які ён у кіраванні. На Амуре работали. Колено была колея с полным бункером. Вторая передача. Идет. Да, он идет. Он тянет себя. То есть на второй даже передаче вытягивает? Да, мы на второй передаче. Вооруженный Полностью? Да. Великолепно. Заводи. Пробны рэйс займае ўсяго некалькі хвілін, і за гэты непрацяглы час тэхніка паспявае сябе паказаць. Пасля кароткага дыялогу з канструктарам кіраўнік вобласці прымае рашэнне. Рэгіён набудзе 3 такія камбайны. Для пачатку яны накіруюцца на Браслаўшчыну, а затым пры неабходнасці будуць перамяшчацца ў іншыя раёны. Найбольшая колькасць ападкаў за апошнія дні выпала менавіта на захадзе, а таксама ў Шумілінскім, Гарадоцкім і Віцебскім раёнах. Тут чвэрць палёў стаяць у вадзе. На сегодняшний день убрали порядка 4000 гектар или 15% зерновых. Так, значит, уборка идет у нас не совсем в стандартных условиях. Погода вмешивается, проливные дожди, тяжелая проходимость по полям техники. Если брать по району, порядка 25% у нас вымочками занято. Эта проблема у нас уже держится с весны, начиная от посевной кампании. Нягледзячы на ўсе капрызы надвор'я, расцягваць жніво на верасень у вобласці не плануюць. Выйсці з сітуацыі шукаюць не толькі праз набыццё новай тэхнікі. У прадпрыемстве «Мазалава газ» для прыкладу камбайны пераабсталявалі на шырокую арачную гуму. Таксама для павышанай праходнасці па вільготнай глебе. Сёння на Віцебшчыне ўбраная толькі 5-я частка плошчаў. Задача аграрыяў яшчэ 300 000 гектараў. І чакаць, калі ўсталюецца надвор'е, нельга. Збожжа вырасла добрае, і бітва за ўраджай працягваецца. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, Навіны, Віцебскі раён. Старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў павіншаваў першы ў вобласці экіпаж камбайнеру, які намалаціў больш за 1000 тонн збожжа. Героі жніва Мікалай Захаренко і Сергей Каткоўскі працуюць на палетках сельгаспрадпрыемства «Ларынаўка» Аршанскага раёна. Камбайнеры атрымалі граматы, падзякі і падарункі прама на перадавой уборачнай. Наши
комбайнеры, наши специалисты, как всегда, делают настоящий подвиг. Позвольте вам высказать слова искренней благодарности от областного исполнительного комитета, от областного совета депутатов за тот труд, который действительно вы сегодня делаете. И стало действительно, уже было сказано, хорошей традицией не просто на полевом стане сегодня чествовать и вручать, а уже хорошей традицией становится, что первые тычники у нас появляются именно в нашем замечательном Аршанском районе. Аршанскія камбайнеры Миколай Захаренко і Сергей Каткоўскі на прадпрыемстве на добрым рахунку. Ганаровае званне тысячніка жніва яны атрымліваюць 3-й год запар. А вось талачынскі кансервавы завод ужо прыступіў да ўборкі раней бульбы. Убрана каля 5 гектараў другога хлеба. Накапана больш за 200 тонн бульбы з ураджайнасцю амаль 400 цэнтнераў з гектара. Усяго ж завод адвёў пад гэтую культуру каля 900 гектараў. Прадпрыемства асноўны пастаўшчык бульбы не толькі на айчынны рынок. Львіная доля прадукцыі ідзе спажыўцам з Расійскай Федэрацыі. Мы ежегодно начинаем копать картофель в ранние сроки. Вот, это для внутреннего рынка по заявкам. И вот сегодня там, значит, уже началась отгрузка на Санкт-Петербург, машина грузится. Если учитывать по ранним сортам, которые мы сейчас определяли урожайность, он, как правило, значит, где-то уже около 400. Ну, поздние мы еще не копали, они идет еще накопление, и сейчас трудно сказать, что там накопится. Хотя старт дан, вот, неплохо оно идет, подкапывали картофель, но сейчас вот самое идет накопление. Сёлета ў Віцебскай вобласці бульбай засаджана каля 3000 гектараў. Масавая уборка пачнецца ў канцы жніўня, пачатку верасня, паведамілі ў аблсельгасхарчы. Не толькі нарыхтоўка бульбы прыносіць грошы талачынцам. Грошы тут зарабляюць нават з куста. Нарыхтоўка ягад на талачынскім кансервавым заводзе зараз ідзе поўным ходам. Тут ужо сабралі больш за 300 тонн парэчкі і агрэста. Ад продажу смачнага ўраджаю мясцовыя спецыялісты сёлета плануюць атрымаць больш за 500 000 рублёў прыбытку. Артур Смалякоў пасмакаваў плады прамысловага саду. С самой раницы ў паход за ягодами, на руках шчыльныя пальчаткі, побач вёдры з кантэйнерамі. Ураджай сёлета добры, некалькі штук і поўная жменя. Хутка агрэст і парэчку адправяць на продаж. У Расіі за сакавітымі пладамі з талачына выстройваюцца чэргі. Мясцовая прадукцыя заўсёды смачная, а зборка ўручную дазваляе захаваць якасць на доўгі час. Ягода лучше сохраняется, это же и качество товара. Если собирать комбайном, ягода мнется. А когда вручную, это же даже покупателю приятно подойти и купить такую ягоду, которую, ну, то есть собираешь как сам себе. Зараз у прамысловым садзе талачынскага кансервавага завода працуюць каля 200 чалавек. У дзень збіраюць до 7 тонн ягад, больш толькі камбайны. Механізатары запэўніваюць, машыны працуюць без страт. Прадукцыя цэлая, чыстая і без адзінага лісціка. Ад чорнай парэчкі до агрэста. У кожнай ягоды своя специфика сбору. Черную смороду как бы легче, арония сложнее, кусты выше, урожайность больше. Подмога в опытной брыгадзе ягаднікаў маладзёжны дэсант. Збіраць парэчку выйшлі навучэнцы Аршанскага каледжа харчавання. У Талачыне можна правесці лета з карысцю і добра зарабіць. Працуе моладзь з 8 раніцы до 5 вечара з перапынкам на абед. Ягадную норму робіць без праблем, за перавыкананне прэмія. Алена Шмаерова 3-й год запар аддае перавагу не летнему адпачынку на курорте, а сбору агрэста. Работа, она есть работа. И у каждой работы есть свои нюансы. Поэтому, да, мы царапаем руки, мы ломаем ногти, но все-таки оно того стоит. Сюда мы приехали в июне месяце. Работали на прополке. А в настоящее время работаем на сборе красной смородины, крыжовника. Ребятам это очень нравится. Они приезжают сюда не первый год. Это является финансовым подспорьем как им самим, так и их семьям. Кроме того, они здесь нашли новых друзей и хороший отдых. Талачынскія спецыялісты ўпэўнены, сёлета ўраджай абавязкова парадуе. Паказчыкі нарыхтоўкі ягад ужо зараз перавышаюць леташнія. У гэтым годзе кансервавы завод плануе рэалізаваць больш за 300 тонн смачнай прадукцыі і атрымаць больш за 500 000 рублёў прыбытку. Артур Смалякоў, Леонид Табола, Александр Прыстаўка, тэлерадыёкампанія «Віцебск».
Рэгістрацыя кандыдатаў у дэпутаты Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Беларусі пачалася і працягнецца да 11 жніўня. Акруговыя выбарчыя камісіі Віцебскай вобласці прынялі да разгляду 86 камплектаў дакументаў ад патэнцыяльных кандыдатаў. Палітычныя партыі вылучылі 63 прадстаўнікі. 9 грамадзян стварылі ініцыятыўныя групы і збіралі подпісы выбаршчыкаў. 14 вылучэнцаў працоўных калектываў вырашылі дадаткова заручыцца падтрымкай грамадзян і збіралі подпісы. Таксама паступіў і адзін партыйны вылучэнец. У Віцебскай вобласці 14 месцаў у палаце прадстаўнікоў. Агітацыйная кампанія пачнецца адразу, як толькі кандыдат у дэпутаты атрымае пасведчанне. Апошні дзень агітацыі 10 верасня. Выбары дэпутатаў пройдуць 11 верасня. Падрабязная інфармацыя аб ходзе выбарчай кампаніі на афіцыйным сайце Віцебскага аблвыканкама і партале «Выбары-2016». Сваіх прадстаўнікоў на з'ездах і сходах выбіралі палітычныя партыі і працоўныя калектывы. Грамадзяне, стварыўшы ініцыятыўныя групы, збіралі подпісы выбаршчыкаў за сваіх вылучэнцаў. Як праходзіў этап вылучэння ў Віцебскай вобласці, нагадае Сергей Мисурагин. У вобласці неабходна абраць 14 дэпутатаў у Палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. 48 патэнцыяльных кандыдатаў вырашылі вылучыцца шляхам збору подпісаў і зарэгістравалі свае ініцыятыўныя групы. І гэта не ўлічваючы прадстаўнікоў ад палітычных партый і працоўных калектываў. Члены акруговай выбарчай камісіі Віцебскай чыгуначнай акругі нумар 19 свой першы арганізацыйны сход правялі 28 чэрвеня, а на наступны дзень ужо зарэгістравалі першую ініцыятыўную групу па збору подпісаў грамадзян за вылучэнне кандыдата. Палітычныя партыі і грамадскія аб'яднанні таксама не засталіся ў баку ад выбарчай кампаніі. Всего по нашему округу зарегистрировано 7 инициативных групп. В настоящее время в комиссию поступают документы, пакеты документов от кандидатов в депутаты, которые представляют политические партии, зарегистрированные на территории нашей республики. Мы работаем в режиме, который определен Центральной избирательной комиссией, то есть с 10 до 19, с обеденным перерывом с 14 до 15. В нашей комиссии постоянно есть дежурные, значит, все члены избирательной комиссии люди очень ответственные, люди, которые не первый год уже занимаются этой общественной работой. Працоўныя калектывы таксама вылучалі сваіх прэтэндэнтаў на дэпутацкі мандат. Зразумела, што ў гэтым выпадку трэба мець бездакорную рэпутацыю, вопыт работы і давер людзей, якія цябе вылучаюць. Наш трудовой коллектив рассматривал несколько кандидатур. При этом мы руководствовались на общем собрании определенными критериями, которые нас бы устраивали, которые мы бы хотели видеть в нашем депутате. Мы остановились на одном из них, которого знает город, область, который имеет опыт практической работы не только в своей отрасли, но и на благо всех остальных жителей города и области. Заслушав его предвыборные мероприятия, его платформу, мы поняли, что именно этот кандидат наиболее нас удовлетворяет. Нашим жителям необходимы практические дела по улучшению сферы жизни, транспорта, медицины, дебюрократизации. Нас это устроило. Обсудив его речь, обсудив его платформу, нас удовлетворило, мы выбрали его и проголосовали единогласно. Яшчэ адзін спосаб, і як лічаць паліттэхнолагі, самы эфектыўны для патэнцыяльных кандыдатаў у барацьбе за галасы электарату – збор подпісаў грамадзян за сваё вылучэнне. Ініцыятыўныя групы адных патэнцыяльных кандыдатаў ходзяць да выбаршчыкаў і збіраюць іх подпісы па кватэрах. Іншыя выкарыстоўваюць публічны шлях, стаяць у пікетах і імкнуцца пазнаёміць мінакоў са сваімі прэтэндэнтамі ў кандыдаты. Дарэчы, гараджане свае подпісы ставяць абдумана. Відавочна, што яны цікавяцца палітычным жыццём краіны і на будущих депутатов ускладают надеи. Хочется, чтобы наши дети жили хорошо, чтобы мы жили хорошо, чтобы были зарплаты достойные, наша родная Беларусь процветала. Девушка, которая сидела в инициативной группе, рассказала мне, кто он такой, кем он был, вот, да, кем он сейчас является, даже семейное положение рассказали, про семью его рассказали. Мне на пикете рассказали подробную информацию о данном кандидате в депутаты, и я считаю, что это достойный депутат, я ему доверяю. Рэгістрацыя кандыдата ў дэпутаты працягнецца з 2 па 11 жніўня. Пасля гэтага пачнецца наступны этап кампаніі
Агітацыя. Усім кандыдатам будуць прадстаўлены роўныя правы і бясплатны эфірны час на радыё і тэлебачанні, каб пазнаёміць выбаршчыкаў са сваімі перадвыбарнымі праграмамі. А наколькі ўдалы акажацца агітацыйная кампанія кандыдата, пакажуць выбары 11 верасня. Сергей Мисурагин, Олег Чарняк. Навіны Віцебск. Вытворчасць вадкіх лекавых сродкаў у асноўным для ін'екцый плануюць наладзіць на віцебскім фармацэўтычным прадпрыемстве. Зараз ідзе монтаж і атэстацыя новага абсталявання. Кампанія спецыялізуецца на вырабе не столькі лекаў для людзей, колькі ветэрынарных прэпаратаў і ў гэтай сферы зрабіла сабе імя на ўнутраным і на замежных рынках. Наша здымачная група пабывала ў цэхах, праўда, допуск у мікрабіялагічную лабараторыю не атрымала. Там усё стэрыльна. На фармацэўтычным рынку Беларусі кампанія «Рубікон» з'явілася ў 1998 годзе са сваімі ветэрынарнымі прэпаратамі. Сёння іх вырабляюць больш за 100 найменняў. Уся прадукцыя сертыфікаваная па міжнародных стандартах. Сучаснае абсталяванне, навукова-даследчая лабараторыя і высокакваліфікаваны персанал. На прадпрыемстве сёння працуюць крыху больш за 200 чалавек. Жорсткі кантроль якасці тут на кожным этапе, ад сыравіны да гатовай прадукцыі. Таму і запатрабаваная яна ў тым ліку на замежных рынках у России, краинах Средней Азии и Европы. Ветеринарное производство мы сертифицировали. С 2014 года мы несли затраты на ветеринарное производство, специальное оборудование, новые технологии, новый контроль качества. Все это сделали для того, чтобы больше экспортировать. За якость, эффективность и бяспеку сваёй прадукцыі дырэктар кампаніі гатовы ручацца асабіста. Зараз на прадпрыемстве шукаюць шляхі выхаду на расійскі рынок лекаў для людзей. Іх на Рубіконе пачалі вырабляць 5 гадоў таму. Сёння ў пераліку прэпаратаў 30 найменняў. Яшчэ паўсотні ў працэсе рэгістрацыі і испытаў. Каждый Новый год компания Rubicon увеличивает выпуск продукции примерно в 2 раза. 2015 год мы выпустили чуть меньше 5 миллионов пачек готовой продукции на наш внутренний рынок. Параллельно мы ведем активную работу по части регистрации нашей продукции и лекарственных средств в странах ближнего и дальнего зарубежья. То есть мы имеем сейчас достаточно и Средней Азии, и как раз на прошлой неделе отсюда уехала инспекция Минздрава Республики Азербайджан. У перспектывах кампаніі пашырэння вытворчасці дагэтуль тут рабілі толькі таблеткі і супазіторыі, цяпер рыхтуюць памяшканне пад выраб вадкіх лекаў, у асноўным прэпаратаў для ін'екцый. Рэалізуюць прадукцыю не толькі ў Беларусі, пастаўляюць і за межы краіны. Робяць усё, каб лекі кампаніі «Рубікон» мелі вялікі экспартны патэнцыял. Разам з тым на беларускім рынку актыўна замяшчаюць імпартныя прэпараты даступнымі айчыннымі аналагамі. Ольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебск. Вопытны ўзор унікальнага пад'ёмніка вышынёй 52 метры пачалі збіраць віцебскія машынабудаўнікі. На тэрыторыі ўсходняй Еўропы такую тэхніку не вырабляюць. Таму у вытворцаў ужо намечаны 4 перспектыўныя замежныя кантракты і 1 прэстыжны беларускі. Міністэрства энергетыкі заказала новую машыну для БелАЭС. Пра тэхніку, якая заўсёды на вышыні, нашы корэспандэнты. Спецыяльная тэхніка пад брэндам «Віпа» сёння добра вядомая на ўсёй постсавецкай прасторы. Многія унікальныя машыны распрацаваныя менавіта на віцебскім прадпрыемстве, і ва ўсходняй Еўропе іх больш не збіраюць нідзе. Мясцовыя машынабудаўнікі зараз выпускаюць каля 60 мадэляў аўтагідрапад'ёмнікаў і кранаманіпулятарных установак. Штогод у каталогу прадукцыі з'яўляюцца 6-7 навінак. Сёлета важнейшы праект – машына з самай вялікай грузавышыннай характарыстыкай 52 метры. Убачыць яе можна пакуль толькі на мониторы компьютера. Подъемник будет важить больше за 30 тонн, перевозится на специальных шасси и на 80% избираться за айчинных комплектующих. Эта машина может использоваться как в строительно-монтажных работах, эти машины могут использоваться в ЖКХ, строительство, а самое главное, она может использоваться при соответствующих доработках в отрядах в Министерстве чрезвычайных ситуаций. Это как спасательная машина. Такая машина стоит около $1 миллиона в странах Европы, Евросоюза. У нас она будет около $500 000, почти в 2 раза дешевле будет она стоить. Вопытны ўзор пад'ёмніка яшчэ не сышоў з канвеера, а новай машынай ўжо ўсур'ёз цікавяцца. На стале ў дырэктара прадпрыемства 4 перспектыўныя замежныя кантракты. Увогуле 95% прадукцыі віцебскіх машынабудаўнікоў ідзе на экспарт. Тут робяць стаўку на інавацыі і моладзь. Усе канструктары кампаніі ва ўзросце да 30 гадоў. Іх распрацоўкі унікальныя і часам нават дзёрзкія. В данный момент расширяем линейку
крано-манипуляторных установок грузоподъемностью от 3,5 тонн до 6,5 тонн. А также будет разработана линейка гидробортов грузоподъемностью от 500 кг до 1,5 тонны. Сёння кампанія «Віцебскія пад'ёмнікі» наросшая аб'ёмы вытворчасці і будуе новы завод. У тым ліку, дзякуючы дзяржаўнай падтрымцы, закуплена сучаснае абсталяванне, фарбавальная лінія і унікальны прэс. На прадпрыемстве створаць да 40 новых рабочых месцаў, аўтаматызуюць працэс зборкі машын і абсталююць пляцоўку для выпрабаванняў тэхнікі. Плануюць адкрыць пад'ёмнікам ВІПа экспартную дарогу ў новыя краіны. Ольга Шмаргун, Кірыл Кайзберг, навіны, Віцебск. Новыя шматкватэрныя дамы павінны будавацца без смеццеправодаў. Аб гэтым заявіў міністр жыллёва-камунальнай гаспадаркі Беларусі Александр Терахаў падчас пасяджэння Віцебскага аблвыканкама, дзе абмяркоўвалася пытанне збору і перапрацоўкі другаснай сыравіны. Па меркаванні міністра, такі крок дазволіць удасканаліць сістэму збору другаснай сыравіны, што сёння актуальна для рэгіёна. У краіне зараз актыўна вядуцца работы па развіцці сістэмы асобнага збору смецця. За апошнюю пяцігодку толькі на Віцебшчыне аб'ёмы нарыхтоўкі павялічыліся ў 5-7 разоў. Аднак гэтага недастаткова. Звычайнае смецце ў 21 стагоддзі стала другаснай сыравінай. За первое полугодие нужно выполнить 45% от того годового задания, которое сегодня доведено. И для меня вот четко определено, что Витебский райисполком, извините меня, ни по одному из направлений видов вторсырья нет 45%. Городовский, ни по одному виду. Лепельский, Лиознинский, Рассонский, Толочинский, Ушачский. При этом у нас есть закон об обращении с отходами. Уже 6 лет существует в стране, которым запрещается захоронение вторичных материальных ресурсов. Практыка заварвання смеццеправода ў рэгіёне апрабавана. 5% шматпавярховак в обласці пазбавіліся гэтай сумнеўнай даброты цывілізацыі. Між тым эколагі і камунальнікі лічаць, што на сёння гэта адзін з дзейсных рычагоў надаць імпульс асобнаму збору смецця. Акрамя таго, неабходна павялічыць колькасць спецыяльных кантэйнераў і, безумоўна, весці асветніцкую работу з насельніцтвам. Сегодня с той организацией работ, которая есть в данном вопросе, мы не закрываем и 50%. Все это куда-то на мусорке идет, и сжигается, и так далее, и тому подобное. Так что давайте работать в этом направлении. Па выніках першага паўгоддзя 2016 года Віцебшчына адстае ў выкананні задач па аб'ёмах збору і заказу па пастаўцы сыравіны да рэспубліканскіх патрэб. Удзельнікі пасяджэння прыйшлі да высновы, што рэгіёну трэба і надалей развіваць сетку прыёмных пунктаў другаснай сыравіны, што дазволіць удасканаліць механізм эканамічнага стымулявання збору і нарыхтоўкі адходаў не толькі ад прадпрыемстваў, але ў першую чаргу і ад насельніцтва. Сергей Мисурагин, Виктор Пралиш, Кирилл Кайзберг, навіны Віцебск. Сёння сваё прафесійнае свята адзначаюць чыгуначнікі краіны. Да гэтага дня была прымеркавана ўрачыстая цырымонія ўзнагароджвання лепшых работнікаў Віцебскага аддзялення беларускай чыгункі за значны ўклад у развіццё галіны. Імёны 30 перадавікоў занесены на дошку гонару аддзялення. Святлана Макаева пра лепшых чыгуначнікаў. Профессия чыгуначника застаецца одной из самых поважаных и гоноровых у нашей краіне. Адказнасць, прафесіяналізм і дысцыплінаванасць, якасці, дзякуючы якім амаль 9-тысячны калектыў Віцебскага аддзялення беларускай чыгункі здольны вырашаць любыя задачы. За дасягнутыя поспехі шэраг работнікаў узнагароджаны галіновымі знакамі за дабрасумленную працу на беларускай чыгунцы першай, другой, трэціх ступеняў, а таксама гоноровыми грамотами и подяками начальника дороги. Добились больших результатов, очень много освоили ремонта электродвигателей, ну и изготовление якорных обмоток, это тоже как непосредственно для нашей именно белорусской железной дороги, для всех ее отраслей. Это вплоть от малогабаритных до крупногабаритных электрических двигателей. Эта награда получена не только мной, но и при помощи моего коллектива, моих прямоздатчиков, механизаторов, грузчиков. На урачыстасцях адбылося ўшанаванне работнікаў аддзялення, якія сваімі справамі забяспечылі вядучыя пазіцыі Віцебскага аддзялення. Іх імёны занесены на дошку гонару, якая традыцыйна обновляется до профессийного свята. Предприятие Витебского вагонное депо является флагманом на белорусском отделении. Все
доведенные показатели выполняют качественно и в срок. Поэтому я был удостоен такой чести. І надалей галоўнымі задачамі для работнікаў галіны застаюцца бяспечнасць і своечасовасць руху цягнікоў, павышэнне канкурэнтназдольнасці чыгуначнага транспарту і якасці прадастаўляемых паслуг. Побач з гэтым неабходна працягнуць абнаўленне інфраструктуры і рухомага саставу, укараняць сучасныя інфармацыйныя тэхналогіі. За апошні час адзначана зніжэнне аб'ёмаў грузаперавозак. К сожалению, санкции, которые введены были в отношении России, и транзитные грузы, которые следовали через Белоруссию в Европу и обратно, дают свое знать. Но люди готовы, всегда на боевом посту. Мы не идем по пути сокращения в этот период времени людей, потому что надеемся на то, что потоки возобновятся, и люди будут опять востребованы, как прежде. Коллектив Витебского отделения дороги готов к выполнению самых сложных задач, которые могут возникнуть перед отделением, в объемах перевозки, увеличению погрузки. Все мы это сделаем и выполним. Асаблівае прызнанне і самыя цёплыя словы ўдзячнасці выказаны ветэранам аддзялення, чыёй справай ствараліся асновы беларускай чыгункі, закладваліся традыцыі, якімі жыве магістраль сёння. Завяршылася урачыстая цырымонія ўзнагароджвання вялікім святочным канцэртам, у якім прынялі ўдзел таленавітыя і прызнаныя выканаўцы віцебскага аддзялення. Па шматгадовай добрай традыцыі свята працягнецца ў парку, дзе ў нядзелю збяруцца віцебскія чыгуначнікі з сем'ямі і сябрамі, каб адпачыць, набрацца добрых эмоцый да пачатку новага працоўнага тыдня. Святлана Макаева, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На гэтым тыдні ў Беларусі адзначылі дзень дэсантнікаў і сіл спецыяльных аперацый. У Віцебск павіншаваць асабовы састаў 103-й асобнай гвардзейскай паветрана-дэсантнай брыгады прыбыў міністр абароны Андрэй Раўкоў. На плошчы Перамогі прайшоў урачысты мітынг, пасля чаго байцы крылатай пяхоты і сіл спецаперацый паказалі сапраўднае ваеннае шоу, дзе прадэманстравалі моц, мужнасць і баявую вывучку сучасных абаронцаў айчыны. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Бравая выправка, бляск у вачах, медалі на грудях і зброя ў руках. Яшчэ секунда і вайсковы строй узрываюць словы вітання з камандуючым парадам. Урачысты мітынг з нагоды Дня дэсантніку і сіл спецаперацыі адкрывае гімн Рэспублікі Беларусь. І тут вайскоўцы ў чарговы раз уражваюць шматлікіх гледачоў. У поўным саставе яны спяваюць дзяржаўны гімн. А потым, па добрай традыцыі, лепшыя салдаты і афіцэры былі узнагароджаны ганаровымі знакамі, урачыстымі граматамі і падзякамі Міністэрства абароны, абласнога і гарадскога выканаўчых камітэтаў. Я уверен в том, что те люди, которые стоят сейчас в строю, те, которые носят форму в это время, они воспитывают настоящих патриотов своей страны, настоящих мужчин, которые в нужное время станут на защиту своей родины. А потом пачалося самае цікавае. Прыгожа ў страі, моцны ў баі. Пазаштатная рота ганаровага каравула 103-й асобнай мабільнай брыгады ладзіла пляц-канцэрт. Не менш апладысментаў прагучала і ў адрас ваеннага аркестра, які маршыраваў пад сучасныя апрацоўкі беларускіх мелодый. А затым гледачы ўбачылі, які сэнс ваенны укладваюць у словы моц, хуткасць, адвага і націск. Майстэрства рукапашнага бою прадэманстравалі байцы разведузводаў і сіл спецаперацый. Выбухи, стрелы, звон разбитого шкла, хруст дрэва и цеглы, якія разлетаются на частки. Подобное надолго застаецца в памяти. Конечно, все давалось нам тяжело, все через пот, так сказать. Готовились где-то примерно около месяца, но я так понял, что наши выступления дали свои плоды, людям это все понравилось. Интересно служить, постоянно ездим стрелять куда-нибудь, прыжки с парашюта. Вот, командировки за границей. То есть, в общем, интересно очень. А кульминацией военного света стал вальс в выкананні БТР-80. Водители бронетранспортеров показали сапраўдны класс кіравання боевой техникой. Готовились мы к празднику основательно, чтобы прежде всего показать жителям города Витебска, гостям, на что способны наши вооруженные силы, на что способна наша уже с сегодняшнего дня
103-я отдельная гвардейская воздушно-десантная бригада. Усе жадаючы на плошчы перамогі маглі пазнаёміцца з выставай сучаснай ваеннай тэхнікі і ўзбраення і ўбачыць святочны канцэрт, прысвечаны дню дэсантніка. Сергей Мисурагин, Александр Простаўка, навіны Віцебск. Жыхары вёскі Раніна, што пад Віцебскам ужо каторы год спрабуюць дамагчыся, каб дарогу праз населены пункт заасфальтавалі. Калектыўныя звароты, на якія прыходзяць такія ж калектыўныя адказы са сціплым «дарога пакуль не стаіць у планах рэканструкцыі», хуткасць перамяшчэння па ёй не паскорылі. Жыхары звярнуліся за дапамогай на гарачую лінію ў тэлерадыёкампанію «Віцебск». Два бакі адной дарогі ў рэпартажы Віктара Праліча. Жыхары вёскі ўспамінаюць, як калісьці іх дарога, якая звязвае Раніна з Лёзнінскай шашой, нічым ад яе не адрознівалася. З цягам часу дарога губляла сваю трываласць і незаўважна для ўсіх ператварылася ў шлях з перашкодамі. Сколько мы вот ездим домой, у меня дети живут в городе. Едем домой, да, едем 20 минут. 10 минут едем до трассы по ямам 3 километра, и потом 17 километров 10 минут и в городе. Вось ужо 3 гады месячы дабіваюцца рамонту дабітай дарогі. Паколькі ў ваколіцах вёскі раскінуліся сельгасугоддзі, часцяком тут праходзіць великагрузная тэхніка, што яшчэ больш, на думку ранінцаў, пагаршае сітуацыю. Жыхары ўжо напісалі чарговы зварот да ўлады. Чтобы нашу дорогу с асфальтобетонной никуда не переводили. И кто имеет право перевести? Где-то такая инстанция, которая может решить одним росчерком. Ну и мы написали председателю райисполкома Витебска, чтобы в ближайшее время, если будет возможность, включить его план. У дарожным управленні ведаюць пра сітуацыю, аднак сёння яны абслугоўваюць ні многа ні мала каля 1000 кіламетраў падобных дарог. Прасачыць за кожнай ямай, прызнаюцца ў ведомстве, просто не ў сілах. Мы вынуждены были осенью 2015 года перевести эти дороги из асфальтобетонного покрытия в покрытие гравийное. То есть силами филиала ДРСУ на сегодня, значит, ведется подсыпка этих гравийных дорог смесью, щебеночно-песчаной гравийной смесью. То есть по мере необходимости туда отправляется грейдер. Если значит, смесь разбивается, отправляется грейдер. Дорога приводится в нормальное состояние. І по ній возможен проезд. Дарожная рана вёскі Раніна пакуль будзе адкрытай. Рэгіянальная праграма не прадугледжвае рэканструкцыі гэтага шляху. Як толькі дадатковыя грошы ў бюджэце з'явяцца, праблему абяцаюць вырашыць. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебскі раён. Лазня для народа ці лазня для абраных. У апошні час у Віцебску рэзка скарацілася колькасць наведвання гэтых аб'ектаў здароўя і добрага адпачынку. У мінулым годзе за месяц паслугай скарысталася 16,5 тысяч чалавек. Зараз лічба скарацілася напалову. А унітарнае прадпрыемства Віцебскводаканал, на чыім балансе знаходзяцца 4 лазні, за паўгоддзе панесла страт амаль на 200 тысяч рублёў. Паддаць пары, а заадно высветліць, чаму ў Віцебску перасталі хадзіць у лазню, вырашыў Сергей Мисурагин. Чацвер, 8 гадзін раніцы. Заўзяты лазеншчык Мікалай Піліпавіч спяшаецца за першай парай. З гэтай звычкай ён не расстаецца ўжо на працягу 60 гадоў. Праўда, зараз водныя працэдуры стаў прымаць радзей. Один раз у 2 тыдні. Кошт білета 8 рублёў. Для пенсіянера дарагое задавальненне. 80 тысяч – это стоимость бани, помывки, веник. 15-20 тысяч, это 100 тысяч. Ну и выпить водички там какой-то, плюс дорога, где-то, наверное, 1120-130. Вот как может пенсионер себе позволить сходить в баню или сводить ребенка в баню, а если это многодетная семья? У студзені гэтага года пастановай Савета міністраў грамадскія лазні ў краіне выключылі са спіса сацыяльна значных аб'ектаў. Яны перасталі датироваться з бюджэту і адправіліся ў вольнае плаванне. Мікалай Піліпавіч разам з сябрамі высветліў, што Віцебск разам з Мінскам лідзіруе ў рэспубліцы па кошту на лазні агульнага карыстання. Хаця Міністэрства гандлю дае рэкамендацыі зрабіць цану на білеты не вышэй за 6,5 рублёў. Баня вдруг в одночасье не превратилась во что-то привилегированное и недоступное. Здесь как ходили, так и ходят любители попариться. Другое дело, что их стало меньше, потому что пенсионеры считают, что это уже накладно. Ряд людей считают, что это просто уже не по бюджету. Но баня на Народной должна быть ближе к народу.
Зараз у Віцебску дзейнічаюць 7 гарадскіх лазняў. Яны належаць цепласеткам і вадаканалу. На балансе апошняга 4. За 6 месяцаў яны прынеслі страты ў 180 тысяч дэнамінаваных рублёў. Што гэта? Пралік кіраўніцтва ці аб'ектыўныя абставіны, у якіх зараз прыходзіцца працаваць? Первое, что мы предложили, это горисполкому, это уменьшить количество рабочих дней в бане. Второе, в летнее время, как вот сейчас, у нас работают 2 бани и городу хватает, чтобы не иметь лишних расходов. Что сейчас вот получается? В баню приходит в некоторые дни 40-50 человек. Что это? Окупит баню? Это никогда не окупит. Мы предложили это городу. То есть дайте нам, разрешите, мы будем работать, сами будем думать, как нам зарабатывать деньги. Нам сказали нет. Вы будете работать так, как мы вам укажем. Калі пражэкты спецыялістаў атрымаюць зялёны свет, справа абавязкова наладзіцца. Ну а пакуль, каб паддаць пары і пацешыць сваё цела бярозавым венікам, віцебскім аматарам лазні прыйдзецца мірыцца з сумай у 8 рублёў. А ці справядлівая гэта цана, стане вядома з цягам часу. Сергій Місурагін, Кірол Кальцберг, навіны Віцебск. Дарогі, лазні, дах, які цячэ каторы год. Рабочая група па вывучэнні прыняцця аператыўных мер па рашэнні праблемных пытанняў жыццезабеспячэння грамадзян упершыню створана ў Віцебскай вобласці. На гэтым тыдні адбылося яе першае пасяджэнне ў рэжыме відэаканферэнцыі з раёнамі. Збірацца рабочая група будзе штомесяц. Яе задача абмяркоўваць і вырашаць праблемы людзей. Проходит горячая линия. Провожу я, проводят заместители, проводят соответствующие специалисты. Очень много проблем снимается. Но, к сожалению, их столько же и остается. Есть проблемы абсолютно разного плана. Есть те, которые уже с годами сформировались. Есть проблемы, которые нам преподносят, ну вот, например, как этот год стихии. И не вмешиваться нельзя, потому что проблемы, ну, наверное, отдельные семьи не в состоянии сами разрешить. Толькі ў абласны выканаўчы камітэт за першае паўгоддзе 2016-го паступіла больш за 1400 зваротаў. Іх колькасць у параўнанні з мінулым годам знізілася амаль на чвэрць. Тэматыка скаргаў застаецца нязменнай. Топ праблем узначальваюць жыллёвае заканадаўства, работа ЖКГ, занятасць і сацыяльная абарона. Актуальными застаются пытания транспорту и землекорыстания. В первом полугодии снизилось количество обращений граждан существенно в облсполком по вопросам строительства, здравоохранения, жилищного законодательства, торговли, транспорта, коммуникаций. Хотя необходимо отметить, что данная тематика транспорта и коммуникаций, она дает увеличение на уровне районов. Снизилось количество обращений по вопросам энергетики, топлива и культуры. Пісьмовыя звароты грамадзян, званкі на гарачыя лініі, выязныя прыёмы на прадпрыемствах, дні інфармавання. Удзельнікі рабочай групы рэкамендавалі раёнам вобласці актывізаваць усе магчымыя формы работы з насельніцтвам. Вынікі разгледзяць праз месяц на чарговым пасяджэнні. Наступствы шквалістага ветру, які пранёсся над Віцебскай вобласці ў пачатку ліпеня, працягваюць ліквідаваць. Ад удару стыхіі больш за ўсіх пацярпела лясная гаспадарка. У рэгіёне пашкоджана больш за 200 гектараў лесу. Асноўны масіў буралому ў Віцебскім, Аршанскім і Талачынскім лясгасах. Да гэтага часу на завалах працуе тэхніка і леснікі. Якія меры ўжо прынятыя і што будуць рабіць з вялікай колькасцю паваленых дрэў, высвятляла наш карэспандэнт Настасья Броўка. Такіх маштабных разбурэнняў у гісторыі лясной гаспадаркі Віцебскай вобласці яшчэ не было. Ужо праз некалькі гадзін пасля таго, як стыхія заціхла, работнікі лясгасаў разам з дарожнікамі і ратаўнікамі расчышчалі завалы. І калі праца ў населеных пунктах скончылася праз некалькі дзён, то ў лясных масівах яшчэ доўга будуць разбіраць завалы буралому. Ужасно, конечно. Натворил бед ураган этот. И если так сказать, сложнее, конечно, разбирать бурелом, потому что опасности двухкратно, даже трехкратная опасность. И если мы прямо стоящее дерево, мы видим, как оно и куда мы его направляем, то есть мы им управляем деревом, то здесь очень сложно. То есть сломыши,
напряжение соответствующее. Для разбору лясных завалаў актывізаваны ўсе сілы віцебскага лясгаса. Задзейнічана і сучасная тэхніка. З дапамогай квадракоптера, беспілотнік, на якім замацавана відэакамера, вызначаны межы буралому. На кадрах, знятых з вышыні, бачна, наколькі маштабныя разбурэнні прынёс шквалісты вецер. Лясны масіў цяпер больш нагадвае прыродныя могілкі. Аднак пасля расчысткі завалу тут пасадзяць новыя і маладыя дрэвы. На разработанных лесосеках, вот мы сейчас видим пример, как делается, древесина будет вывезена, убрана, порубочные остатки будут сложены в валы, и в дальнейшем вся земля, которая освободится здесь, мы разработаем, распашем под культуры и будем садить новый лес. У вобласці больш за ўсіх пацярпелі і Віцебскі, Аршанскі і Талачынскі раён. Агулам парывамі ветру тут знесла больш за 200 гектараў лесу. Моцныя, але паваленыя ветрам дрэвы – каштоўная сыравіна. Галоўнае – своечасова убраць і захаваць якасць драўніны, бо ўсё ж такі буралом мае пэўную ступень пашкоджання. Усе паваленыя дрэвы пойдуць на перапрацоўку. Вся древесина, которая находится на ветровально-буреломных лесосеках, будет разработана, вывезена и реализована в установленном порядке. На лесосеках не останется ничего. Что касается дровяной древесины, то здесь отправим местным потребителям на местные ЖКХ. По максимуму постараемся выбрать качественную древесину и отправить на экспорт. Шкоду, нанесенную шквалістым ветрам, супрацоўнікі Віцебскага лясгаса ацэньваюць не толькі грашовымі стратамі. Спатрэбіцца яшчэ каля сотні гадоў, каб на расчышчаных ад завалаў дзялянках выраслі моцныя і прыгожыя дрэвы. Настась Сяброўка, Кірыл Кайсберг, навіны, Віцебскі раён. Лялька зноў звярнулася да творчасці Владзіміра Караткевіча. Пасля доўгага перапынку на сцэну вярнулася пасля грунтоўнага аднаўлення пастаноўка «Скарб» паводле казкі беларускага пісьменніка. На генеральным прагоне спектакля пабывала Святлана Макаева. Малады акцёр, выпускнік Беларускай акадэміі мастацтваў Сергей Толкач рыхтуецца да выхаду на сцэну, хвалюецца. У яго складаны грым, бо ён адразу выконвае ролю Янкі ды жонкі. Мужчина и женщина одновременно, но в то же время это, как говорят, одна сатана, а не муж и жена. Вот где-то их нужно разъединить, где-то объединить, где-то поставить в конфликтную, может быть, ситуацию. Папярэдняя пастаноўка паводле гэтай жа казкі Владзіміра Караткевіча была ў 2004 годзе. Гэты спектакль віцебскіх лялечнікаў адразу прыцягнуў увагу гледачоў і быў высока адзначаны журы міжнародных тэатральных фестываляў у Беларусі, Украіне, Літве, Расіі, Егіпце, Тунісе. Абнаўленне пастаноўкі звязана з прыходам маладых артыстаў, іх сучасным адчуваннем класікі. Важнае месца пры падрыхтоўцы спектакля адводзілася харэаграфіі і пластыцы. Сам процесс работы над кукольным спектаклем очень интересен и очень он творческий, всегда сложный, и результат иногда бывает неожиданным для меня как хореографа, потому что актеры, конечно, воплощают какие-то по-своему мои просьбы, это очень интересно. Літаратурная адаптацыя пастаноўка адноўленага варыянта казкі зноў зроблена таленавітым рэжысёрам, заслужаным дзеячам мастацтваў Рэспублікі Беларусь, мастацкім кіраўніком тэатра Віктарам Клімчуком. Прэм'ера спектакля «Скарб» адбудзецца ў кастрычніку. У планах трупы новыя пастаноўкі. Мы рыхтуемся до спектакля «Веселый Дорофей». Это для самых маленьких. Это таки будет интерактивный спектакль. Ну, над гэтым и працуем. Яшчэ наш молодой режиссер Климчук Миша зараз выбрал вельмі цікавую аповесць и працуе з мастаком над новым спектаклем. Дарэчы, спектакль Міхася Клімчука «Горад клоуна Піка» вылучаецца на нацыянальную тэатральную прэмію. Віцебскія лялечнікі запрошаны і да ўдзелу ў конкурсах у Казані і Калінінградзе. А зараз уся трупа адправілася ў отпуск. Святлана Макаева, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Далучыцца да творчасці мастака шчасця, як называюць П'ера Агюста Рэнуара, запрашае Віцебскі абласны краязнаўчы музей. Тут адкрылася выстава паштовак, прысвечаных творчасці вялікага майстра. У экспазіцыі 286 паштовак, рэпрадукцыі з уласнай калекцыі двух сябровак – Алены Ірмас з Віцебска і Алены Яско з Мінска. У асноўным гэта паштоўкі замежных выдавецтваў пасляваенных гадоў. Ёсць у калекцыі і унікальны экземпляр – дарэвалюцыйная картка першага выдаўца паштовак з
рэпрадукцыямі карцін Рэнуара Лапіна. Ідэя арганізаваць выставу паштовак узнікла даўно. Ажыццявіць яе дапамог вядомы віцебскі краязнаўца і філакартыст Аркадь Подлипский. Пьер Агюст Ренуар, он как никто другой в своем творчестве, он утверждал право человека на счастье, на гармонию, на красоту. Я надеюсь, что посетители, смотрев на наши открытки, они это почувствуют и частичку этого счастья заберут с собой. Выстава паштовак з калекцыі Алены Ірмас і Алены Яско будзе працаваць у ратушы да 4 верасня. Дарэчы, сёлета ва ўсім свеце адзначаюць 175-годдзе з дня нараджэння мастака шчасця Пьера Агюста Ренуара. У летнім амфітэатры з вялікім поспехам прайшоў гала-канцэрт удзельнікаў 14-го міжнароднага праваслаўнага моладзевага фестывалю «Адзігітрая». Аб духоўнасці і натхнёнасці выканаўцаў розных жанраў Святлана Макаева. У 14 раз «Адзігітрая» збірае выканаўцаў праваслаўнай аўтарскай песні «Паэзія». Пасля адборачных тураў пераможца прадстаўляе сваё майстэрства віцебскаму гледачу. Удзельнікаў фестывалю і ўсіх, хто сабраўся на гала-канцэрт, вітаў архіепіскап віцебскі Аршанскі Дмітрий. Чтобы мы с вами прославляли Господа соучастниками этого фестиваля, чтобы мы прославляли его в сердцах наших и, безусловно, по возможности духовно подпевали тем великим, прекрасным словам, которые сегодня будут, безусловно, здесь озвучиваться и возносить хвалу Богу нашему. У Витебск приехали больше за 200 выканаўцаў праваслаўнай песні з Беларусі, России, Украины. Многие из них тут не ўпершыню и заўсёды з верой, надеей на тое, что мастацтва сприяе аб'яднанню народов. Непростые времена не только для нас, славян, но и вообще для всего мира. Сейчас во всем мире что-то происходит, и надо через любовь, через веру в Бога другим людям преподнести действительно нашу настоящую дружбу, да, чтобы люди увидели это единство. Нязменныя ўдзельнікі конкурсу, члены журы і вядучыя гала-канцэрта Наталья Купрыянова з Орла і Сергей Грабейнікаў з Воронежа адзначаюць, што для іх вялікая радасць, што духовная праваслаўная песня выходзіць на вялікую сцэну, лепшую пляцоўку ў Европе. Очень важно, что вот духовная авторская песня, как и любое духовное творчество, как и духовная культура, она все-таки рождается из служения. И служение – это первое. А там, где служение, там есть радость или страдание. И вот отсюда или из радости духовной, или из страдания личности страдают и радуются, и рождается настоящая духовная культура и творчество. Сярод пераможцаў конкурсу пачынаючыя вядомыя паэты, чыя творчасць мае духовны пачатак. Отрадно то, что и количество поэтов, представляющих на фестивале поэзию духовную, значительно увеличилось, но не только количество, и качественный уровень значительно возрос. Гран-пры фестывалю атрымалі Эліза і Ленары Сейтуміровы з Калінінградскай вобласці. Гэтае ўзнагароддзе папярэднічала іх перамога на балтыйскім туры «Адзігітрыя». Главное было попасть именно в эту атмосферу, так, именно вот таким образом соприкоснуться и с Богом, и с православием. 5 жніўня удзельнікі творчага форуму хрэсным ходам адправяцца ў Смаленск. Віцебск кажа ім да пабачэння і заўсёды адкрыта для гасцей з добрымі намерамі, святасцю і верай. Святлана Макаева, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. У Віцебску на вуліцы воінаў-інтэрнацыяналістаў пасля сутыкнення з МАЗам перакуліўся бензавоз. На праезжую частку вылілася дызельнае паліва. Як паведамляе ДАІ, па папярэдніх дадзеных кіроўца даўгамернага грузавіка выязджаў з павароту і не саступіў дарогу бензавозу. У выніку машыны сутыкнуліся. Абодва аўтамабілі значна пашкоджаны. Акрамя таго, з-за сутыкнення бензавоз перакуліўся на бок. Супрацоўнікі МНС часткова адпампавалі гаручае з цыстэрны, аднак на дарогу вылілася вялікая колькасць паліва, якое патрапіла ў гарадскую каналізацыю. Ратаўнікі зрабілі ўсё, каб прадухіліць расцяканне гаручага. Пры дапамозе крана перакуленую машыну паставілі на колы і пагрузілі на цягач. На шчасце, у ДТЗ ні адзін з вадзіцеляў не пацярпеў. Супрацоўнікі ДАІ высвятляюць абставіны аварыі і праводзяць далейшую праверку. С целью предупреждения возникновения возгорания работниками МЧС создана пенная подушка, а также организован подвоз песка для
балования. В результате происшествия пострадавших нет. На реке Лучоса с целью предупреждения попадания дистоплива в реки Лучоса и Западная Двина установлено бонное заграждение. Проводится мониторинг водных объектов. Ратаўнікі адразу ж распылілі на ваду абсарбент, які павінен сабраць усе забруджванні, і лакалізавалі месца ўцечкі паліва. Зараз сітуацыю манітораць эколагі. Штодзень яны бяруць пробы грунту і вады з ракі Лучоса. Наколькі сур'ёзнымі акажуцца наступствы аварыі, пакажуць далейшае даследаванне спецыялістаў. У Віцебску двухгадовы хлопчык выпаў з акна кватэры на 7-м паверсе. Няшчасны выпадак адбыўся вечарам 1 жніўня ў доме па праспекце будаўнікоў. Дзіця даглядала бабуля, яна на хвіліну выйшла з пакоя, калі вярнулася, ўнука ў кватэры ўжо не было. Малы залез на падваконне, абапёрся на маскітную сетку і выпаў з акна. Са шматлікімі траўмамі хлопчык дастаўлены ў абласную клінічную бальніцу. Яго стан урачы ацэньваюць як цяжкі. Толькі з пачатку ліпеня ў Віцебскай вобласці здарылася яшчэ 2 аналагічныя сітуацыі – у Рубе і ў гарадку. Траўмы атрымалі 4-гадовыя хлопчык і дзяўчынка. Напомнить те элементарные правила безопасности дома, не оставлять открытыми окнами. Даже на 1-м этаже, может быть, открывать на проветривание, широко не распахивайте их. И если есть малолетние дети, может быть, не ставьте москитные сетки. Дети, не понимая, что данная сетка не является какой-то преградой, они пытаются ее потрогать на ощупь, соответственно, она не выдерживает их веса, и они падают вместе с этой сеткой. Асноўная прычына няшчасных выпадкаў – бестурботнасць дарослых, якія пакідаюць без нагляду маленькіх дзяцей. На апошняй калегіі следчага камітэта Беларусі яго старшыня Іван Наскевіч прапанаваў узмацніць адказнасць бацькоў за неналежнае забеспячэнне бяспекі жыцця і здароўя дзяцей. Рэспубліканская шматдзённая велагонка, алімпійскія дні моладзі па веславанні на байдарках і каноэ, чэмпіянат краіны па трыятлоне і 3 паядынкі чэмпіянату Беларусі па футболе. Спартыўнае жыццё ў рэспубліцы не замірае нават падчас алімпійскіх гульняў у Рыа-дэ-Жанейра. З падрабязнасцямі стартаў, як заўсёды, мой калега Сергей Мсурагін. Прывітанне, Вольга. З алімпійскімі гульнямі ў Рыа сочыць шматмільённая аўдыторыя ва ўсім свеце. Але гэта не падстава забывацца на свае ўнутраныя старты. Футбол, трыятлон, веславанне і велагонка таксама відовішныя віды спорта, якія не пакінуць балельшчыкаў абыякавымі. А пачну агляд з гульнявых відаў. У панядзелак 8 жніўня на поле цэнтральнага спартыўнага комплексу гульня паміж Віцебскам і Белшынай завершыць 17-й тур чэмпіянату Беларусі па футболе. Абодва калектывы ставяць перад сабой амбіцыйныя задачы. На старце другога круга бабруйчане уступілі крумкачам, а віцебляне згулялі ўнічыю з Мінскам. Гэты вынік не задавальняе абодвух сапернікаў, а таму гуляць яны будуць імкнуцца толькі на перамогу. А праз 4 дні 12 жніўня каманда абласнога цэнтра прыме Гродзенскі Нёман. Пакуль сапернік з'яўляецца аўтсайдерам чэмпіянату, але праблема ад гэтага менш не становіцца. Паранены звер здольны папсаваць нервы любой камандзе лігі. А ў нядзелю 14 жніўня прыйдзе час паказаць сваю прафпрыдатнасць наваполацкаму нафтану. У госці да яго завітае Торпеда Белас. Пакуль землякі не могуць спыніць чаргу няўдач і знаходзяцца ў зоне вылету з вышэйшай лігі. Каб нармалізаваць сітуацыю, трэба браць верх над моцным серадняком турнірнай табліцы. А зараз вернемся да выязных стартаў, у якіх прымуць удзел каманды Віцебскай вобласці. З 9 па 14 жніўня на Брэшчыне стартуе адкрыты чэмпіянат і першынство Рэспублікі Беларусь у шматдзённай велагонцы. Спартсмены Прадзінскага краю поўнасцю гатовы да турніру. Яны набралі аптымальныя фізічныя кандыцыі падчас адкрытых рэспубліканскіх стартаў памяці заслужанага трэнера краіны Александра Пракоф'ева, якія прайшлі ў Віцебску. А падагульніць спартыўную карціну тыдня кубак і чэмпіянат Беларусі па трыятлоне, якія пройдуць у Брэсце. А як там на алімпіядзе нашы віцебскія спартсмены? Сёння, Вольга, першае выступленне. На татамі дзюдаіст Дмітрый Шэршань. Дарэчы, для зручнасці прагляду тэлевізійных трансляцый, дзе выступаюць алімпіёнікі Віцебскай вобласці, на сайце абласнога выканаўчага камітэта размешчаны графік іх выступленняў. Будзем балець за нашых. Спорт і здаровы лад жыцця ідуць побач. Адным ад шкодных звычак дапамагае пазбавіцца спорт, а другім як заахвоцілі адмовіцца ад цыгарэт супрацоўнікаў аднаго прадпрыемства Віцебскай вобласці, даведалася Анастасія Броўка.
Моду на здаровы лад жыцця на гэтым прадпрыемстве пачалі ўводзіць яшчэ ў 2012 годзе. Супрацоўнікі, якія не паляць, атрымліваюць дадатковую прэмію. Штомесяц ім выплачваюць 50 рублёў. Гэта норма прэміравання прапісана і ў калектыўным дагаворы. За год набегает до 600 рублёў. Приемный бонус до зарплаты. Конечно же, плюс есть и для нанимателя. То есть работник тратит меньше времени для того, чтобы отлучаться от работы, бегать на перекуры. То есть он больше занят в своем технологическом процессе, следовательно, повышает производительность труда. И растет и производительность труда на предприятии. Сегодня уже можно казать про паспяховыя вынікі. Тытунёвага дыму на прадпрыемстве стало значна менш. Кидаюць паліць нават курцы со стажем. Грашовая мотивация – моцны инструмент у борьбе со шкодными звычками. Процент выпуска, процент производительности на нашем участке довольно вырос. Из 83 человек, которые числятся в нашем цехе, 79 из них не курящие. Данное положение существенно позволило увеличить процент и, с другой стороны, стимулирует самого рабочего не курить. Курил, как говорится, лет 10, наверное, хороший покурил. Я узнал, что есть стимул бросить курить финансовый. И вот уже как 3 года уже не курю. На эти деньги, которые я здесь получаю в качестве компенсации за то, что не курю, на отпуск можно откладывать, даже тоже вот пойти ребенку сладости какие-то купить. Самому даже приятно, что вот не куришь. Па дадзеных сацыёлагаў у Беларусі кураць каля 50% мужчын і 17% жанчын. Залежнасць ад тытуню, сур'ёзная хвароба з цяжкімі наступствамі. Аднак універсальных лекаў супраць курэння няма. Паліць ці не, кожны вырашае сам. Настасья Броўка, Александр Рындзін, навіны Віцебск. Спадзяюся, Вольга, што гледачы нашай праграмы робяць выбар на карысць здаровага ладу жыцця. Не сумняваюся, такім убачылі адыходзячы тыдзень нашы карэспандэнты. Вынікі наступных 7 дзён таксама будзем падводзіць разам. Усяго добрага. Да сустрэчы.